Як здароўе? Ніяк. Я хварэў тыдзень. На працу не хадзіў. Увогуле? Увогуле. Клас. Цудоўна просто. Лежаў дома такі... Я 2 тыдні таму набыў Elden Ring і ведаю, што я зразумеў. Я апошнія некалькі год гуляў толькі ў геймплейныя гульні. То бок не сюжэтныя гульні, а геймплейныя. Напрыклад, вось як Zelda Breath of the Wild, но у тебя няма ніякага сюжэту, і ты просто шпацыруеш па свеце, вывучаеш яго і так далее, і так далее. І вось увесь гэты час я гуляў толькі ў геймплейныя гульні. Цалкам на 99% ад Nintendo розныя. І я набыў Elden Ring. Маленькая гісторыя. Я прайшоў 3 Dark Souls, я прайшоў Bloodborne, я закінуў Sekiro, таму што я не змог прайсці. Але, у мяне ёсць такі дуже вопыт, дзе я гуляю ў Soulsborne гульні. І я зараз зразумеў, што мне проста не цікава гуляць, таму што я пабегаў па свеце і такі, добра, патраціў 70 еўра на гэта ўсё. Вось. І зараз мне хочацца якога-небудзь кінца. Ведаеш, такога сюжэтнага, дзе там, ведаеш, квік-тайм-івенты, дзе трэба націскаваць у одну кнопку. Каб аддаць почасць. Так, прess F. Вось, і я не ведаю, што з гэтым рабіць, таму што мяне, мабыць, стамілі гульні, таму што я зараз зноў чытаю мангу, і мне лепей. Дарэчы, хутка выйдзе наш выпуск падкасту «Першы літаратурны» пра... Вы ўжо запісалі? Так. Пра мангу, пра коміксы, пра графічныя раманы і так далей. Вось той час, калі ты набыў сабе Elden Ring, я набыў сабе Cyberpunk 2077. Cyberpunk. Yeah, my English is perfect. І ведаеш, што я заўважыў, што гульні зараз так не чапляюць, бо я нагуляў у Cyberpunk больш за 90 гадзін, мне здаецца, але карту я так і не запомніў. Я памятаю дакладна кожны кут у GTA Vice City, у GTA San Andreas. Я таксама. Але я не памятаю нават, прыблізна карты у Cyberpunk. Хопіць казаць Cyberpunk. Вось. І што я магу сказаць табе пра гэту гульню? Я гуляю, я ніколі раней не запускаў, і вось зараз праз шмат патчай, зараз версія 1.61. 61 багавную гульню маглі выпусціць за гэты час. Вось. І за гэты час, за гэты 90 гадзін я вось атрымаў, ведаеш, мне здаецца, толькі 2 ці 3 такіх добрых бага. То бок я сажуся ў машыну, а яна ў стратасферу улетае. Я такі, добра. А ты ж гуляў на клавамышы, так? Я гуляў на клавамышы, бо ось... На Xbox, але на клавамышы? Так, на Xbox, але на клавамышы. Чаму? Па-першае, я не магу гуляць у шутары на геймпадзе. Па-другое, вельмі незручна цэліцца ў кіберпанку ад першай асобы. Ведаеш чаму? Таму што калі ты цэлішся, у цябе палову манітора, палову экрана займае зброя. Бо ты не бачыш больш нічога вышэй зброі, вышэй прыцэла. І калі ў цябе аддача якая-небудзь вельмі моцная ў зброі, то ўсё, ты згубіў ворага, табе зноў трэба выходзіць з рэжыму прыцэльвання і зноў цэліць. Я такі, добра, буду праз клавамыш. Так вось, і што я магу сказаць па гэтай гульне? Гульня сюжэтна арыентаваная выключна, таму што сюжэт у ёй добры. Калі я першы раз яго прайшоў, я амаль слезучу не пусціў. Там 8 ці 9 канцовак, і жодную з іх нельга назваць добрай. Вось, то бок там няма прям добрай канцоўкі. Ніяк у ведзьмары. Так. Кіраванне машынамі лайно поўнае. Стрэльба лайно поўнае. Сістэма пракачкі лайно поўнае, але сюжэт вельмі добры. І вельмі хочацца, ведаеш, шпацыраваць па гэтаму свеце, бо ёсць цікавыя заданні, якія вось яны добра прапісаны. Яны вось выцягваюць з цябе нейкія эмоцыі, няма такога, што вось ідзі забей гэтых проста таму што. Яны, зразумела, ёсць, але іх не так шмат, як бы магло быць. Панам у маём сярдзечкі назаўсёды, гэта хто гуляў, той пойме. І я вельмі зараз чакаю DLC Phantom Liberty, мне падаецца, яно называецца. Вось, я вельмі чакаю яго, я хочу пагуляць, я хочу далей працяг гэтай гісторыі.
там будзе асобна, але я хочу, каб у мяне была яшчэ нейкая мэта, каб зайти ў гэту гульню, бо я яе амаль што скончыў, я скончыў усе сюжэтныя місіі, я скончыў усе доп-квесты, якія неяк уплываюць на сюжэт, але я не скончыў проста квесты, якія па свеце разбросаны. Вось я іх зараз... Ну, гэта як з Аблівеном якім-небудзь. Так, я іх зараз праходжу, але, ведаеш, не так, каб сесці і за дзень усе адразу. Я іх так расцягваю. І калі ось цікавая сістэма, то што вось там зброя туды-сюды, ты знаходзіш проста адзін пісталет, у яком у абойме толькі адзін патрон. І гэта адна куля наносіць там 20 000 урону. А 20 000 урона гэта ты Адама Смешера ў канцы можаш з 2 выстрелаў убіць. Ты такі, вельмі цікава. Чаму бы і не? І у мяне зараз цалкам уся стужка Ютуба забіта просто гайдамі па кіберпанку. У мяне тое ж самае толькі з Elden Ring'ом, таму што мне было цікава, якая там сістэма прапампоўкі, і я такі, ну добра, паспрабую там што-небудзь зрабіць. Але мапу ўвогуле не запомніў. Ну, я таксама. Я про Elden Ring кажу. Я не нагуляў 90 гадзін у Elden Ring, я нагуляў, здаецца, гадзін 20 у яго, але мне просто чамусьці зараз не цікава, таму што, ну, вось гэтая падача сюжэту, Elden Ring'овская, ну, вось, typical Dark Souls. Ой, слухай, гэта ось такое лайно з гэтымі Cyberpunk, вельмі шмат тэксту. Вельмі шмат. Ты заўсёды знаходзіш нейкія чыпы, нейкае штосьці, дзе знаходзіцца тэкст, як у Біашоке. Так, і гэта, ну, у Біашоке ён носіць нейкі сэнс. Ну, так, там так. гісторыя раскрываецца. А там толькі некалькі такіх запісак, дзе ты можаш нешта цікавае вычытаць. У большасці сваёй гэта вада вадой проста, і ты не разумееш, навошта гэта ўсё дадавалі. Я не ведаю, той, хто гэта ўсё прачытаў... Каб лор ведаць, ведаеш же. Ну, слухай, калі ты знаходзіш перапіску 2 нейкіх бамжэй, ты такі... Цудоўна, добра, дзякуй. Вельмі шмат адсылак. Я нават знайшоў самастойна адсылку на CJ Big Smoke. Ты спрабаваў замовіць нешта у кафешке? Не. Я уже не памятаю, што ён там... Two numbers 9. Да. Не, там была адсылка на місію з поездом, з цягніком. Ось тое, што... Ну, яны там клічуцца неяк інакш, яны, у іх былі іменушкі іншыя. Ты такі, прикольно, прикольно. І там, типу, у канцы, я просто казаў, каб ты ехаў за гэтым поездом. А хто не ведае, гэта кажа Big Smoke, калі ты правальваеш місію ў GTA San Andreas. Я пагуляў зараз у GTA San Andreas, таму што мне не хапае нешта такога. У цябе ёсць добрая магчымасць. Такая сабе добрая, набыць трылогію пласцілінавая GTA. Не, я ж таксама не пачанілі да сіх, таму што там і ўсё лайняна. І яшчэ ведаеш, што мы выкладалі гэтую навіну, але я да гэтага заўважыў. Калі я глядзеў цітры, там так добра цітры зроблены. Ты калі праходзіш гульню, у цябе пачынаюцца цітры, і кожны персанаж, з якім ты знаёмы, ён цябе нібы тэлефануе на твой аўтаатветчык. Вось, і ён, типа, пытае, як ты распавядае нешта пра сябе, ты сядзіш такі, у цябе слезінка ідзе, такі, я хочу больш, яшчэ. Ну вось, і ў цітрах там ёсць такі пункт, адказная за сецевую гульню. І ты сядзіш такі, а дзе? А можна? А калі? А нічога не адбываецца далей. Там нават новай гульні плюс не зрабілі, я не ведаю чаму. Калі б яна была, было б вельмі добра. Ты б зараз паспрабаваў бы? Так. А на якому узроўні складанасці ты гуляў? Вышэй сярэдняга. Ну, зразумела. Таму што я зараз пачаў... Я раней тыя гульні, у якіх мне был цікавы толькі сюжэт, я гуляў на ўзроўні складанасці толькі сюжэт, таму што мне было не цікава. Это я праходзіў Star Wars Fallen Order. І я спачатку гуляў на самым жорсткам узроўні складанасці, а потым скінуў яго толькі сюжэт, каб просто прайсці гэта і ўсё. Я не ведаю, мне не спадабалася баёўка ў кіберпанку. Я такі... Ну так што, гэта што у нас? 26-й? Так. Ух ты! Усім прывітанне, даражэнькія сябры. С вами падкаст першы гікаўскі. С вами Лёша. Так, гэта я. З вами Вадзім. Гэта ён. Віталь і Александр.
Так. Долучайтесь до нас на пляцоўках, на якіх вам зручна слухаць наш падкаст. Не забывайте про падабайкі, заставляйте свае знакі на Apple подкастах та Spotify. Таксама долучайтесь до нашай цудоўнай групе ў Тэлеграме, якая носіць назву першыя гікаўскія серыялы, гульні і там нешта яшчэ. Тэхналогіі, так. Ну і прыемнага праслухоўвання. Як даўно ты глядзеў фільмы Міядзакі? Мультфільмы Міядзакі? Тыдзень таму. Да што глядзеў? Замак. Хадзячы замак, так, то добра. Мне здаецца, што, мабыць, лепшае, ну яшчэ «Унесённая призракамі» вельмі добра. Фільм Хаяо Міядзакі, як вашы справы? Дарэчы, як твои справы? Ён выйдзе ў ліпені 2023 года, з'явіўся постер, які, ну, ведаеш, такі цалкам... абстрактны. Ну, такі цалкам міядзакіўскі. Так, Таму што мне здаецца, што ўсе, хто носіць прозвішча Міядзакі, вось Міядзакі, які распрацоўвае Dark Souls, і Міядзакі, які распрацоўвае мультфільмы, мне здаецца, што они чарпаюцца дзесьці з адной той же херні, сваё натхненне. І просто вот цалкам просто нешта абстрактнае, і ты такі, ну добра, я потым зразумею, калі пагляджу. Мне здаецца ввогуле тое, што два Міядзакі і Каджіма-сан, яны сядзяць у адным пакоі, так, і просто робяць нешта абстрактнае, і ўсе потом такі вау! І нешта долбяць адно. Просто. Я просто не разумею з гэтага ўсяго. Яны паведамілі аб гэтым у сваім твітары. Там, дарэчы, гэты твіт назбіраў добра так лайкаў, таму мне здаецца, што шмат людзей чакаюць не толькі ад другога Міядзакі, але яшчэ і ад гэтага Міядзакі контенту. Але мне здаецца, што было б добра, калі адзін Міядзакі просто закалабіўся з другім Міядзакі, і ты ведаеш, што каб бы атрымаўся мега Міядзакі. Трансформер. Просто. Аб'яднаемся. Ну так. І просто ведаеш, каб было б добра, там Bloodborne 2, для якога сюжэт пісаў Хаяо Міядзакі. Там просто, ты ж ведаеш, што б гэта было. Ну слухай, гэта была б вельмі медытатыўная гульня, як мне падаецца. І выйшаў бы Death Stranding. Другі. Это як дзесьці бачыў агляды на трейлер Death Stranding, і все такія вельмі прыгожа, вельмі цудоўна, але нічога не зразумела ввогуле. А Хідео Кадзіма же зменіць, здаецца, што зменіць жанр гульні, таму што вось гэтага сімулятара шпацыру яны уяві сабе рогалік зробіць. А чаму не? Не ведаю неяк. Метроидванію, ведаеш? Каб там трэба было вывучаць лакацыі. Трыўрад. Я памятаю, на PSP была гульня RPG-шная, дзе змест баёўкі было трыўрад. Штосьці знаёмае. Puzzle Quest, які ён так назваўся. Я памятаю, што я ў шпіталі лежаў і гуляў гэтую гульню, таму што яна вельмі шмат часу ў мяне забірала. Я памятаю, была нават такая мабільная гульня. А вось я не ведаю. Ну я на PSP і гуляў у свой момант. Як і сумую па сваёй PSP, якая засталася ў Беларусі. Мажоры. А тебя PSP не было? Не, конечно. Не, у меня была... Слухай, адзіная кансоль, якая у меня была, гэта была Sega Mega Drive 1632 84 біта, якую я набыў на рынке, на кірмаш. У нас у горадзе за 50 000 рублёў. Які гэта год быў? Мне тады было гадоў 8, гэта 2004 год. 2004, гэта даляр па 1900. Так, 10. То бок 10, 28, 30 даляраў. Так. Ну, слухай, на той момант гэта не танна. Ну, гэта не танна. Зусім не так. танна. Так. Я памятаю, што мне за такі кошт падаравалі 10 там у годзе 2004 пейджер. Я памятаю, як я набыў сабе пейджер. Думаюць, што гэта пейджер, гэта звычайны гадзіннік быў. Не-не-не, у мяне быў вось просто пейджер, звычайны пейджер, які мог прыймаць смс-кі. І у мяне, дарэчы, там была пейджингавая сувязь нейкая, дзе мне гэта можна было, але цікава было тое, што у маёй мамы на той момант не было мабільніка, каб яна мне смс-кі дасылала на гэты пейджер. Я просто яна табе з барабаннага тэлефона просто. Не-не-не, там можна было патэлефанаваць у пейджингавую кампанію і заставіць сваё паведамленне. Так, у Магілёве была пейджинговая кампанія, і можна было патэлефанаваць, заставіць паведамленне, і яны просто цябе яго тэкстам прасылалі. Але моя мама гэтым карысталася, мабыць, адзін раз.
Мабыць, увогуле не карысталася, я не памятаю. Калі тебе згубіла, не прыходзь, не вяртайся. Ты тут больше не жывеш. Так. Ну што, Як вашы справы? як ваша справа? Я не ведаю, ці чакаць, таму што мне здаецца, што гэта як заўсёды будзе шэдэвр нейкі, гэта будзе нейкі цуд. 10 з 10 на кончыках пальцаў. Так, таму мне ведаеш, што мяне Міядзакі ўжо неяк расчароўвае, таму што ад яго просто ніколі не чакаеш лайна. Ты ведаеш, што ты просто ўключыш, і гэта будзе цудоўна, і гэта ўжо так сумна стала. Якія таксічныя людзі. Выпусці крыху лайна. Ён выпусціў лайна, і все такі, ну слухай. Раней было добра. Ну, раней, зараз лайно нейкае. А нават жа яшчэ не падрабязнасці сюжэту, нічога няма. Нічога, увогуле нічога. Вось вам постер, які зменіцца яшчэ 10 разоў. Так там же просто постер, там аблокі і тэкст, і больш нічога. Таму, дагадвайся, пра што будзе. Пра бусла. Як я зразумеў. Які дзіця будзе несці. Wizards of the Coast лічыць, што D&D недастаткова манетызавана. Канешне, давайте туды яшчэ кейсу насуем, бля. Кампанія хоча запазычыць практыку з відэагульняў. То бок, слухай, гэта на самай... Атрымліваецца яшчэ адзін трансформер, там просто Ubisoft з Wizards of the Coast соберэцца ў Мегазорда. Гэта лухта. Зноў запіківаць адзіны мат на ўсю стужку. Так вось. Усё гэта лухта, бо наколькі я памятаю, ведаеш, ёсць таксама настольная гульня Magic. Там жа ёсць лутбоксы. Лут-пакеты. Ты маеш на ўвазе Magic the Gathering, так? Так. Гэта не... Дзе ты набываеш стопку карт, якіх ты не ведаеш, гэта не такая гульня, як D&D, але так, ты там набываеш гэтыя карткі, і там тебе з якой-то там верагоднасцю можа патрапіцца картка рэдкая. Таму што ў мяне ёсць знаёмы, які на Magic the Gathering зліў, я не ведаю, колькі грошай. Сям'ю, здаецца, так. Ён адразу гуляў у танкі, а потым адчыніў для сябе Magic the Gathering. Шыла на мыла. Так вось, і мне здаецца, яны хочуць проста рэалізаваць сістэму лутбоксаў толькі ў сусвеце D&D. І я нават не ўяўляю, а што там можа быць. Там же, ты можаш гуляць у D&D, нават нічога не набываючы. Ты можаш проста ўзяць гэтыя лісты персанажа з сеткі. Так. Ты можаш распечатаць, як мы рабілі ў свой час, калі мы гулялі ў D&D. Мы просто взяли, распечатали моделькі персонажаў на лістку, выразалі з картону пад них, каб яны стаялі. Мы таксама наклеілі зверху. Так само, адзін у адзін. Мы яшчэ набылі нейкую папяровую вось гэту гульню на столку і просто ўзялі... Монополію. Не, мы ўзялі просто персонажаў адтуль. Там, ведаеш, такія маленькія чалавечкі былі, як салдацікі, здаецца. І гулялі імі потым. Што трэба ў D&D, якое ты можаш... нешта, што ты можаш набываць з нейкім шансам? Я не ведаю. Мабыць, спэлы якія-небудзь. Гісторыі. У тебе просто, ведаеш, вялікі такі канверт, там, дзе некалькі гісторый, і рэдкасць гэтых гісторый залежыць ад працягласці гульні самой. А вось гэта не дрэнны варыянт быў бы. Гэта было б цікава. Але мне здаецца, што так яны не зробяць. Не. Уяві, колькі пісаць трэба. Я вось не ведаю, тут трэба якога-небудзь мілагучна паклікаць, каб ён нам растлумачыў, што можна было. Гэта пытанне да Артёма. Я вось не разумею, таму што яны проста збіраюцца запазычыць гэтыя практыкі ў якога-небудзь Hasbro, і пакуль там не зразумела, што... Але Hasbro являецца... Wizards of the Coast уяўляюцца часткай Hasbro. І я не ведаю. Мне здаецца, вось гэта ж навіна ні адной падабайкі не насабірала ў нас у нашым цудоўным тэлеграм-канале. Што кілайна?
только лайна і нікому не зразумела. Ну вось калі зараз розныя там студіі, гейм-студіі, настольныя студіі, яны кажуць пра тое, што яны збіраюцца неяк манетызаваць там дадаткова сваю гульню. Калі яны існуюць уже некалькі десяткаў гадоў. Так, гэта, канешне, выкліківае вельмі шмат негадавання, таму што незразумела, вось ведаеш, колькі ДНД. ДНД там яго бум быў на 70-80. І калі твоей гульне ўжо больш за 50 год і ее неяк манетызаваць зноў, гэта, канешне, вось просто калі так паглядзець, то усе людзі, яны ж далей будуць просто гуляць у ДНД, яны далей будуць спампоўваць гэтыя лісты персонажай, далей могуць спампоўваць гісторыі, каб ведаеш, што гэта будзе. Мне здаецца, што так яно і будзе, бо наколькі я памятаю, у Hasbro ёсць серыя цацак па розным сусветам, у якіх рандомна нейкая фігурка трапляецца табе. Вось так можа. Мне здаецца, што яны будуць рабіць гэта тое ж самае, толькі ў сусвеце ДНД, але мне б за такое мілагучна зараз быў тык даў за тое, што я кажу сусвет ДНД, бо ДНД гэта сістэма правілаў. Так. Но мне здаецца, што там будзе просто нейкія рарныя... Сусветаў там вельмі шмат, там есть Forgotten Realms і так далей. Я просто толькі адзін сусвет па ДНД ведаю. Я ведаю, што іх там зашмат, але я... У маёй выяве заўсёды ДНД гэта тое, што гуляюць у дзіўных справах. Вось гэта выключна... А для мяне гэта тое, пра што пісаў Роберт Сальваторе. Калі ты чытаў «Цёмны эльф», гэта не чытаў, я цябе вельмі раю, таму што гэта такое лёгкае фэнтэзі пра Дирта Дуордена, якое чытаецца, ён выпускае, ён да сіх выпускае, мне здаецца, я ўжо не ведаю, колькі там кніг, мабыць, 50. Ён проста, у яго адна гісторыя, гэта 3 кнігі, якія можна прачытаць там за 2 дні. Але яно вельмі ўтыкаецца ў тое, што там нічога не адбываецца, таму што там, ведаеш, як у добрым сіткоме, у канцы серыі ўсё прыходзіць на кругі свая. Там каго-небудзь забілі з галоўных герояў, пад канец 3 кнігі ён воскресае. Яны пабедзілі галоўнага ворага, але ён выжыў, і напрыканцы 3 кнігі ён зноў магутны. І, канешне, гэта ўсё вельмі цікава. Калі так глядзець, то хутчэй за ўсё будзе нешта звязанае з фігуркамі, як мне падаецца. Было б цікава, ведаеш, што калі б яны ўзялі ту практыку, якая вядзе зараз Nintendo са сваімі вось гэтымі фігуркамі. Аміба, так. І было б цікава, калі б яны прадавалі, ведаеш, вось у тебя была б зачыненая скрынка, дзе ты не бачыш што-небудзь, але ўнутры ёсць нейкая неверагодная фігурка. Яна там каштуе 50 евро, але ты адчыняеш, і ты ведаеш, што цябе трапляецца неверагодная фігурка, якая заўсёды вельмі добра выпаўнена. Слухай, гэта тое ж самае, што робіць зараз Hasbro. Здаецца так. Ці фанкі-поп, у іх, калі я не памыляюсь, таксама ёсць такія рандомныя цацкі. Просто зачыненая коробка, у ёй маленькі пакетик, у якой ляжыць цацка. І ты не ведаеш да апошняга, што там за цацка. Але ж ты ведаеш, што гэтую сістэму прыдумаў первым? Kinder-сюрприз. Я думаю, скажу, Ubisoft. Не Ubisoft, канешне, але вось гэтая сістэма з рандомнай цацкай, якая цябе трапляецца дзе-небудзь, гэта, мне здаецца, першае ўсё ж такі Kinder-сюрприз былі. І там... Можа быць. Там цікава, было б цікава, калі ты ведаеш, набываеш такое яйцо. А ведаеш, што было б яшчэ неверагодна, калі б яны ўвялі такую манетызацыю? Ты набываеш цацку персонажа, але яна, ведаеш, як Бионикл, яна разобрана. Яна збіраецца ў адну? Так, ты просто набываеш як лего і збіраеш сам яе. Гэта тое ж самае, што зараз робіць Kinder-сюрприз. Так. Бо мы, калі апошні раз іх набывалі, мне трапілася просто нага. Я адчыняю яйцо, там нага. Я такі, добра. Нага так нага. Ось. Набудь 30 кіндераў, каб сабраць аднаго персонажа. Так. А там нейкая крынжовая лайно, і такі... Слухай. Ілон Маск звар'яцеў. Ён скоро... Ён сабе хутка яшчэ вусы атрасціць, і могуць просто... А ведаеце, ён ось мой... Я заўсёды ганарыўся ім. А ведаеце, я калісьці падараваў Тэслу. Вось я зараз веру ў тое, што Ілон Маск падараваў Тэслу Лукашэнкі, таму што гэта неверагодна. Гэта просто косплей Беларусі ў суседкі.
К навіне. Ілон Маск заблакаваў аккаунты сваіх канкурэнтаў, то бок это Мастодон, Instagram і так далее, і так далее. Долучайтесь до цудоўнай суполкі vkl.world у Мастодоне. Так, так. Мы там усе сядзім. Зараз нельга заставляць ты можаш заставіць спасылку на Мастодон, але там не будзе прэв'ю, гэта першае. Другое, ты можаш попасть у ценевы бан за гэта, а па-трэцяе, калі ты некалькі разоў парушаеш гэтыя правілы, цябе могуць заблакаваць на некаторы час. Навошта гэта зроблена ўвогуле мне не зразумела, але калісьці мы уже такое бачылі, калі раней 2020. Не, раней калі толькі вось з'явіўся Instagram, гэта які год 2011, мне здаецца 10. Друг яго ведаю. Калі толькі з'явіўся Instagram, у Instagram можна было паставіць галочку, каб твае відарысы аўтаматычна дадаваліся ў Twitter. І там была такое прыгожае прэв'ю і твой відарыс. Тады Twitter зрабіў сістэму фільтраў для фотаздымкаў і забараніў посціць свае спасылкі на Instagram. То бок гэта не новая практыка, якая была уведзена толькі што ў Twitter, і Twitter так рабіў. Але навошта гэта зроблена, конечно, не зразумела, таму што вось зараз 3 мільёна карыстачоў у Мастодона. Цалкам, агульна 3 мільёна карыстачоў. Сколькі іх у Twitter? У Twitter, мне здаецца, на 250 мільёнаў, ці колькі было. І, канешне, зараз гэта слон і моська, і чаго там баіцца Ілон Маск, незразумела, але мы зараз бачым, што такое, ведаеш, крызіс сярэдняга ўзросту ў чалавека, і калі ў цябе ёсць грошы, дах паехаў, і незразумела, што ён будзе рабіць далей. Ён жа запусціў галасаванне ў сваім твітары аб тым, што ці сысці яму з твітара, а потым ён напісаў, што калі ён знойдзе ідыёта на гэтую пасаду... Я чемодан под руку. Калі мне народ скажа, прагаласуе. Мне цікава тое, што колькі нам за гэты падказ дадуць. Цікава тое, што ён жа калі вось гэта абвясціў, што ён хоча сысці з твітара, там было 52% за тое, каб ён сышоў, і 48% тых, хто супраць. І мне вось цікава, хто тыя людзі, якія хочуць, каб Ілон Маск застаўся главой твітара. Яны сядзяць у твітары такі, ну а шо? А шо да Маска было? Нічога не было. Гары сарай, гары хата. А потым яго блакуюць, ён такі, да я за Маска галасаваў! Ты ж бачыў гэта відэо? Канешне, канешне. Цудоўна. Я яго бачыў, мне здаецца, там у жніўні... У жывую? 2020, у жывую, так. Людзі пачнуць твіты пісаць з маленькай літары. Ну так, так. Ілона Маска. Ілон заходзь. Так. Яны не прыдумаюць, ён будзе якім-небудзь не тараканам, ведаеш, там мухай. Прусак. Ну так. Ён жа адчыніў статыстыку для ўсіх. Я не разумею, навошта гэта зроблена, бо я дагэтуль яе ўвогуле не заўважаў гэтую статыстыку, а зараз я бачу, што ў мяне пост збірае там 400 праглядаў і там толькі 3 лайкі. Я такі, навошта ты гэта зрабіў? Так, то так. Что, Твиттеру, как моей галоўнай соседке, жадаем здароўя, каб Ілон Маск хутчэй сышоў і ён не церзаў гэтую ўсё. У нас была навіна аб тым, што Эш атрымаў нарэшце кубак лепшага майстра пакемонаў. І яшчэ пасля гэтага выйдзе 11 эпізодаў з Эшам та Пікачу пра іх прыгоды, і гэта будзе ў студзені. А потым пачнецца нейкая масакра. Пачнуць рабіць новыя эпізоды з новымі 2 трэнерамі, якія пачнуць з рэгіёну Палдея. Я не ведаю. Я ў пакемонах вельмі недобра разумею, што адбываецца ў сусвеце пакемонаў. Але ты бачыў іх? Саміх пакемонаў? Не. Зараз? Не. Гэтых новых 2 трэнераў. Не бачу. Гэта арыентавана, мне здаецца, на 2+. Слухай, мне здаецца, што цалкам усе пакемоны яны арыентаваны на зусім дзяцей, таму што я спрабаваў глядзець пакемонаў по прыколу
там некалькі год таму, і гэта нельга глядзець даже вось старыя серыі, якія глядзеў у дзяцінстве. І канешне, серыял знаходзіцца ў вельмі жорсткай стагнацыі, у вельмі жорсткім самакапіяванні. Гэта не тое, што вось слухай, так гульні таксама знаходзяцца ў гэтым стане. І вось нам зараз выйшлі новыя пакемоны, і канешне яны там зноў ва ўсіх топах продажай і так далей, але ўсё ж таки гэта адна і тая ж механіка, якую заўсёды ты просто дадаеш туды новых пакемонаў, і толькі на тое, што ты калекцыянуеш гэта ўсё. Мне здаецца, гэта стагнацыя пачынаецца ва ўсіх такіх доўга ідучых праектаў, серыялы, мультсерыялы. Вось чаму Адам Хірш зачыніў Gravity Falls? Таму што не хацеў займацца самакапіяваннем. Тое ж самае, мне здаецца, датычыцца шмат якіх. Але ведаеш што, Алекс Хірш, калі зачыняў Gravity Falls, ён яго зачыняў просто на зусім піке папулярнасці. І, канешне, гэта было не так цудоўна. Мне вось я бы паглядзеў яшчэ адзін сезон Gravity Falls. І мне было б цікава, калі б яны вярнуліся ў Gravity Falls, і там былі якія-небудзь яшчэ прыгоды, але, таму што мне цалкам не хапіла. Вось ёсць некае такое незадавальненне, таму што 2 сезона ўсё ж таки мала для Ён такого апусташае цудоўна. пад канец. Так. І, канешне, тая нота, якую яны ўзялі, вось чым яно адрозніваецца зараз. Пакемоны, яны ніяк не выхоўваюцца, ніяк не взраслеюцца з сваім гледачом, таму што, канешне, было б цудоўна, калі б яны дадалі крыху сюжэта туды, было б цудоўна, калі б яны дадалі крыху развіцця персанажа, таму што Эш, які быў там 11-гадовым хлапцом, ён так і застаўся. А яму мусіць быць 36. Так. І, канешне, 25 сезонаў, ці колькі там іх? 25 гадоў. 25 гадоў яны выхадзілі. Напрыклад, 25 сезонаў, гэта, канешне, вельмі жорсткая стагнацыя. І ведаеш што, я б з задавальненнем паглядзеў бы пакемонаў, у якіх бы быў якой-небудзь кровавае месіва. Не, няхай бы ён быў дзіцячым, але вось час прыгод, памятаеш, так, з Фінам і Джейкам, гэта цалкам дзіцячы мультфільм, які выходзіць на Cartoon Network, але ён зроблены так, што ты, і калі ты дарослы, ты для сябе знаходзіш нейкія рэчы ў гэтым серыяле, якія цябе цікава паглядзець. Слухай, тое ж самае можна сказаць, калі ты глядзеў, мне зараз лайном закідаюць смешарыкі. Мне не падабаецца. Вось гэта той же самы дзіцячы мультик, але ў ім час ад часу такія тэмы падымаюцца. Вот мае маці вельмі падабаюцца смешарыкі, але я вось просто я не кажу, што яны мне не падабаюцца. Я кажу табе як прыклад таго, што... я кажу, што яны мне не падабаюцца, таму што я не выкупаю фішку. Па той бок агароджы таксама ён намаляваны як вельмі дзіцячы мультик. Не, там, канешне, пакрас, фарбоўка, яна такая цёмная. Мне здаецца, што калі ты вось яго уключыш зараз дзіця, то ён заплачу і збяжыць. Мне здаецца, што ён проста не зразумее, што там адбываецца, таму што ён вельмі дарослы. Няма такога, як вось ёсць гэты Disenchantable, ці як ён называецца, расчараванне, які выпускае той же хлопец, які выпускаў Футураму. І ён таксама зароблены як дзіцячы мультик, але там вельмі шмат Рык і Морці. Рык і Морці не дзіцячы, увогуле не дзіцячы, таму што сваім дзецям уключаць Рык і Морці гэта, канечне, вар'яцтва. А чаму не? Не, мультик-то добры, але калі вы хаціце добрага Рыка і Морці, лепш пачытайце коміксы па Рыку і Морці, яны лепей, чым мультфільм. Не ведаю, слухай, я паглядзеў апошні сезон. Я не паглядзеў яшчэ цалкам да канца, я паглядзеў там палову, мне здаецца, ад гэтага ўсяго. Надо даглядзець просто, надо сесці. Гэта той самы Рык і Морці, які быў заўсёды. Я не ведаю, давай паглядзім з табой новы серыял па пакемонам, які выйдзе, і просто з табой крынжанём, так. Таму што ўсё ж такі гэта такі дзіўны сусвет, які з'явіўся колькі год таму, і гэта ж самая папулярная франшыза, якая зараз існуе ў свеце. За 25 год ніхто не пераплюнуў пакемону. Вось на першым месцы пакемона, а на другім Марыё.
і ніхто не можа скінуць, таму што колькі серыялаў займалася капіяваннем покемону. Ты памятаеш, былі там дігімоны. Дігімоны. Так, яшчэ нешта было, я таксама не памятаю. По Cartoon Network ішла, але я не памятаю, як она называлася. Не, гэта іншае. Там просто была фішка ў тым, што покемоны гэта жывёлы, а ў серыяле ад Cartoon Network гэта былі нейкія роботы, якіх яны падчынялі. Там быў сусветна на тып Horizon Zero Dawn, дзе там Струк яго ведае, слух. Ну трэба загугліць, я вось не памятаю, як яна назвалася. Канешне, хацелось бы паглядзець нешта больш дарослае ў гэтай тэматыкі, таму што вельмі шмат чаго можна было б развярнуць па драматургіі вось цалкам у гэтым сюжэце. І канешне было б цікава паглядзець на тое, што там можна было б зарабіць. А вось выхадзіла гульня па покемонам год таму, якую вельмі ругалі спачатку за графіку, але ў яе быў адчынены свет. Год? Ну там год ці 1,5 гады, я уже не памятаю. Ну добра, гэта просто цікава тое, што яны там натхніліся краху Зельды якойсьці, і пасля гэтага яны зрабілі гульню, якая там неяк адрозніваецца ад таго, што ёсць цалкам у покемонах на дадзены момант. Струк з ім, таму што, канешне, для нас, як для дарослых, покемоны зараз уже не цікавы. Я памятаю, што я вельмі абажаў покемонаў. У мяне было на касеце 2 мультфільма паўнавартасных. Ну, мне таксама. Вось, пра Мьюту, як мне падаецца. Вось, і там дзееш яшчэ загінуў, я такі, ох, вось, вельмі цудоўна было. Вось паўнавартасныя фільмы па покемонам былі недрэнныя, таму што неяк я памятаю, што я глядзеў, яны глаза так не вырывалі, як зараз. І там быў цалкам нейкі сюжэт, які цябе просто трымаў, таму што калі ты паглядзіш серыялу, у яго няма такога неверагоднага сюжэту, ён больш на баёўкі спецыялізуецца. А там, канешне, калі ты там даведваешся пра гісторыю Мьюту, якога распрацавалі ў лабараторыі, і так далее, як самага такога Ліла і Сціч. Ліла і Сціч, так. Ці памятаеш, выхадзіў серыял, вось я пра яго і вспомню тое, што ў лабараторыі, я такі, так, просто дадай вады. Ну слухай, Amazon усё ж таки сапраўды купіў правы на экранізацыю Warhammer 40K. У рамках гэтага кантракта кампанія можа рабіць фільмы, серыялы, мультсерыялы і так далей. І пры гэтым наш любімы Генры Кавіл, памятаеш такога? Чалавек-ведзьмар, чалавек, які должен быў быць чалавекам... чаканай манеты трэба плаціць. Так. Чалавек, які должен быў здымацца ў DC, але потым яны абвесцілі, што ўсё ж такі ён не будзе новым суперменам, будзе здымацца ў гэтым серыяле, ці, ну, у гэтым праекце, і будзе галоўнай зоркай гэтага праекта, таму што сам Генры Кавіл... Спачатку для гэтага праекта трэба знайсці сцэнарыста, рэжысёра, і гэтак далей. Як мы ведаем, Amazon гэта робіць усё кепска, таму што... Ну, не згодзін. Слухай, хлапчукі, The Boys. Ну, гэта не праект Амазона, гэта праект, які выходзіць на Amazon Prime. Не Amazon яго здымае, гэта здымае сторонняя кампанія, якая... А калі мы з табой паглядзім на тое, што робіць Amazon, гэта што? Гэта кола часу, якую мы з табой залайнялі. Гэта уладар пярсцёнкаў, якога мы з табой таксама цалкам не даглядзелі. Мы з табой паглядзелі колькі 2 серыі, і пасля гэтага забілі. Я серыі 3-4 паглядзеў, і потым такі не. У мяне просто не смагло ніяк захапіць, і я далей просто забіў на гэта. І здаецца, што вось Amazon, лепей бы Amazon набываў студыі, якія здымаюць гэтыя серыялы, і просто працаваў далей з імі, як гэта робіць там, напрыклад, той же Netflix, які просто робіць кантракт там са студіяй, якая здымае Stranger Things, якая становіцца галоўнай зоркай пляцоўкі для Netflix. Канешне, гэта было больш цудоўна, нібыта яны самі засноўвалі студыю. У Амазона зараз не хапае экспертызы, каб рабіць вельмі добрыя серыялы. Яны, канешне, з тэхнічнага плану, яны вельмі добрыя. Калі ты паглядзіш на ўзровень з'ёмкі, калі ты паглядзіш на графіку і так далей, то вось у нас атрымліваецца. У нас ёсць уладар пярсцёнкаў, які выглядае вельмі добра. Ты глядзіш, а там просто тебе вось грошамі ў вочы кідаюць без перапынку. А калі ты глядзіш на сюжэт, то там поўны ай-яй-яй, і я не ведаю, навошта гэта рабіць. І 10 часовых стужак.
Так, і канешне мне здаецца што тое ж самае будзе з вархамером 40к і Ну слухай, яшчэ невядома, але мне здаецца для вархамера сюды трэба паклікаць мішу. ну так каб ён нам распавёў просто што адбываецца. Але калі Генрі Кавіл такі так я буду ў гэтым здымацца, то мне здаецца што Генрі Кавіл будзе здымацца ў ролі імператора. Ну ведаеш што Генрі Кавіл ён же большой фанат вархамера і не толькі там відэагульні по вархамеру, такі свой чалавек. Да, яшчэ і настолак по вархамеру, таму што ён такі цалкам гік. І мне здаецца што Генрі Кавіла за гэта і кахаюць яго аўдыторыя, таму што ён вельмі блізка да звычайных людей. Гэта людзей. чалавек, які збірае сабе кампутер, каб гуляць ва што-небудзь. Гэта чалавек, які там набывае сабе мабільнік на андроідзе. Гэта чалавек, які так. Там у яго была тэма з тым, што ён сабе замест новага айфона набыў новы піксель. І ён такі, ну гэта неверагодная мабіла. Я такі, ага, 10 разоў. Зараз Лекс слухае такі, а што не так? Што не так з пікселем? Што ты бачу, як ён месяц фотаграфуе? Прабач. Ну вось, не ведаю, навошта Амазону гэта ўсё, таму што гаспадар Безос зараз такі, пайду рабіць кіно. Трэба больш кіно. Навошта гэта сказаў з лукашэнкаўскім акцэнтам, але... Конечно. Ты чуў, як Безос размаўляе? Не. Ну, вось. Ну, будзе так размаўляць. Нічога не чакаю спецыяльна ад Амазона. Не, я не ведаю. Слухай, мне здаецца, у той момант, калі гэты фільм падойдзе да рэлізу, мы ўжо і забудзем пра яго 10 разоў серыял. Конечно. Вось, бо калі ў іх нават няма ні сюжэту, ні рэжысёра, ні сцэнарыста, нікога ввогуле, то бліжэйшыя, мне здаецца, года 3-4 можна нават не чакаць. Ну так. Ось. Як мінімум года 3-4, таму што ты памятаеш, колькі мы чакалі ўладара перцонку. Колькі мы чакалі The Last of Us. Які таксама яшчэ не выйшаў. Ну так. І які выглядае па злітым здымкам, як... Так. Дзякуй. Лепей гуляйце ў гульню. Так. Для тых, хто хоча блівануць у VR. Дважды, ведаеш, ад таго, што цябе ўкачвае, і яшчэ ад таго, што гэта Ubisoft. Ну так вось, Ubisoft запусціла працу над новай часткай Assassin's Creed для VR. І што нам з гэтым рабіць? Я не ведаю. Памятаеш, у VR есть гульня, дзе тебе трэба просто вельмі злосна забіваць людзей. Там можна так, просто... цудоўная гульня, хочу і пагуляць. Ну то так, мне здаецца, гэта просто будзе такі ж самы сімулятор, дзе тебе трэба просто прыгаць на людзей. Ну, ось і яшчэ будзе прыжок веры. А пол носом. Ну то... Я просто я не уяўляю сабе, як можна рэалізаваць Assassin's Creed, там, дзе уся гульня цалкам замешана будуецца вакол паркура, вакол перамяшкання незвычайным спосабам, і ты гэта суеш у VR. Ну слухай, там, мабыць, вось ёсць же сімулятары скалалаза для VR, дзе тебе трэба просто цепляцца за што-небудзь, а палсці так, але хуткасць скалалазання, конечно, і хуткасць таго, як табе трэба рэагаваць у Assassin's Creed. Вось, мне падаецца, што гэта будзе нейкі... Ты не ведаю. Калі памятаеш, была гульня пра тое, як ты сядзіш проста ў акопе і адстрэльваешся ад танкаў і гранат. Вельмі старая гульня. Не у цябе там, акрамя кулемёта та гранатамёта, больш нічога няма. Ось, мне здаецца, што яны проста зробяць такі, ось глядзі, ты эцу, а вакол цябе... Я да сіх не магу вспомніць, хто супраць каго яны. Так. Ну ось. Я гуляў толькі ў першы Assassin's Creed. У самы-самы першы. Больш не гуляў ні разу. Ну, слухай, ты калі не гуляў Brotherhood, то ты згубіў. Ты просто будеш стаяць, там, не ведаю, клінком іх туды-сюды тыкаць і ўсё. Я просто не разумею гэтага, як можна. Не, ну, можа што-небудзь прыдумаць. Можа, гэта гульня была б, ведаеш, добрая для чаго? Гэта гульня была б добрая да платформы, якую разрабляюць жанчына са сваім парнем. Яны ў Лекса яшчэ ў інтэрв'ю былі. Дзяўчына, якая распрацоўвае платформу для VR-у, там, дзе ты можаш хадзіць на ёй. Вось. Так. Можа, для гэтага было б вельмі цудоўна. Там, дзе ты можаш і рухацца добра, каб тебе нічога не абмяжоўвала. А так, ну... А калі ў цябе яшчэ і маленькія пакоі, то...
Не ведаю. Мне здаецца, што Ubisoft просто не можа адпусціць тое, што Valve зрабіла з Half-Life Alyx. І, канешне, яны хочуць свой VR-тайтл, але я просто не разумею, чаму яны не разумеюць вось таго факту, што VR ёсць не ў кожнага, і што рабіць гульні пад VR, гэта, ну, ведаеш, цалкам зарабіць грошай на VR-праекце зараз вельмі складана. Той же Valve з Half-Life Alyx, мне здаецца, выйшлі просто ў нуль, таму што там VR зараз набываць. Гэта не такая распаўсюджаная рэч, як звычайная кансоль. Так. Вось. І таму мне здаецца, што гэта проста эканамічна невыгадна. Але гульні пад VR распрацоўваюцца, выходзіць новы Horizon пад VR. Таксама на Game Awards паказалі таксама гульню, я ўжо не памятаю, Behemoth. Вось, таксама гульня пад VR. І таксама, калі нават ты просто глядзіш яе трейлер, табе млосна становіцца ад таго, што як багата трэба рухацца і як у цябе камеру туды-сюды круціць. Цудоўна, пад VR, сама то. Не, ну там же можна переключыць тое, як яно паказвае, там можна тэлепартавацца і так лепей для твоего вокабулярнага апарату. Не вокабулярнага, як он называецца? Вестибулярнага апарату, і здаецца, што ты так не бліванеш, канешне. Але ўсё ж такі я не разумею, навошта гэта робіцца. Я просто, ну, пагляджу, канешне, абзор на Ютубе на гэтую ўсё. Але, ну, я не збіраюся набываць сабе VR. Вот ты збіраешся набываць VR? Слухай, я б набыў сабе VR, калі б зрабілі... Oculus Quest якую-небудзь? Не, калі б з'явілась нешта, дзе ты можаш знікнуць. То бок, гэта каб не была гульня. Ну, вось, ведаеш, як мета, толькі больш такая дэталізаваная. VR-чат. Ну, ось нешта нападобе гэтага. Мне здаецца, што VR гэта ввогуле такая гульня на 1-2 разы. Вось просто паглядзець, што там, як там. Але ёсць добрыя гульні ў VR, нават... Не, ёсць, я не кажу, што ўсе гульні ў VR і лайно, але ёсць добрыя гульні, але іх мала. Beat Saber. Ну, ведаеш, што Beat Saber гэта такая просто тыцылка. Ну так. Просто, ну так, я разумею, чаму людзі гульняць, але гэта больш, ведаеш, як былі раней міні-гульні. Вось гэта тое ж самае. Ты просто вось як у Guitar Hero сесці погуляць. Ну вось мне здаецца, што на дадзены момант VR індустрыя знаходіцца ў гэтай плоскасці ў параўнанні з ПК гульнямі. Тое, што вось зараз у нас ідзе перыяд флэш-гуль. Вось. Штосьці там нешта выходзіць добра, але гэта раз на некалькі гадоў. І можа далей і праз гадоў 10 мы побачым гульню, якую не ведаю, кіберпанк. Ось калі быў бы Red Dead Redemption у VR, я б, можа быць, тады б яшчэ і задумаўся над тым, каб набыць яго ці не. Я не ведаю, я бы не смог гуляць у Red Dead Redemption у VR, таму што я не разумею як. Просто не разумею як. Ну ось калі тэхналогія будзе такая, каб ты разумеў, як гэта рабіць, тогда так. А зараз я ось просто не бачу гэтым сэнсу. Давялі мужика. Джеймс Кэмерон вырашыў зрабіць фільм, які даказвае тое, што у галоўнага персанажа Тытаніка, якога гуляў Леонардо Ді Капрыо, не было шансаў выжыць пасля крушэння. Ну тое, што яны маглі з гэтай дзяўчыны залезці тое, разам на усе 25 гадоў казалі аб тым, што а чаму ён просто не залез зверху на гэты плот. Ну так вось, Джеймс Кэмерон, ён сабраў каманду, ён зрабіў усе умовы таго, як адбывалася гэта тады, гэта з тэмпературай вады, з усім гэтым. Яны нават узнавілі той же самы плот, які быў. І вось ён здымае аб гэтым фільм. Таму што задалбалі яго. Ён жа прыхадзіў у разбіральнікаў легенд з гэтым пытаннем, што трэба было даказаць, што ён не прыходзіў. Так, ён прыходзіў і цікава тое, што разбіральнікі легенд даказалі, што ён мог выжыць. Што ён мог залезть на плот і балансіраваць разам з гэтай дзяўчынкай. Ну я сабе уяўляю, як гэта. Ну то так. Ты пасля крушэння, пасля ледзяной вады ты яшчэ такі мусіш балансіраваць. Оп. Чаму не? Ну, слухай, мне... Хочаш жыць? Гэта як я бачу відос, дзе дзяўчына у Швейцарыі ці ў Швецыі у аэрапорце
пасля там 10-часовога пералёту хотела зарядзіць свой телефон, а там зарядкі яны працуюць ад таго, што ты круціш педалі. Ну так, я гэта бачу. Я бедалах. Ну слухай, дзіўна, што ён такі аватар. Навошта мне ваш аватар? Мне трэба тут даказаць нешта у гэтым усім. 25 год з гэтым усім. 25 год як здымалі пакемонаў, так вось з Тытанікам 25 год яго усе турбуюць тым, што ён мог выжыць. Тытанік, дарэчы, неверагоднае кіно, яго вельмі добра глядзець зараз, яно вельмі добра састарылася. Ну культавае. Ну то так. Не у адрозніванні ад аватара, які зараз просто не цікава глядзець, як просто такі гульня, кіно атракцыён. Так, мы уже аб гэтым распавядалі, што гэта большая частка аватара, гэта просто зелёнка. Ось, так, з прыгожай графікай, але гэта, для таго часу так, але зараз, гэта не здзівіць, бо зараз нават некаторыя гульні бываюць з такім жа ўзроўнем графла, як аватар. Кажуць пра тое, што аватар, які зараз в другі ідзе ў кіно. Які трэці? Бля, мы дачакаліся таго, што аватар выйшаў другі. Представляеш? Які трэці? Што? Які трэці? Ты не бачыш гэтую навіну? Не. Аб тым, што па задумцы другога аватара, другі аватар, гэта вогуле не гэты, не шлях вады. Шлях вады гэта трэці фільм. Так. Распавядзі, я не разумею. Вось я дзесьці на Reddit ці дзе бачу тое, што сцэнар у другога аватара вогуле мусіў быць іншы. Жанчына, якая здымалася ў другім аватаре, яна з'яўляецца ў трэцім, у другім аватаре, які зараз другі аватар. Бля, я зараз усіх заблытаю просто і ўсё. Ось, яна думала тое, што другі аватар уже даўным-даўно выйшаў, тое, што ён праваліўся ў пракаце. Яна толькі нядаўна даведалася тое, што гэта быў з'ёмкі не для другога аватара. І для трэцяга. Так. Зразумеў. Ось, неяк так там было. Калі я знайду, я табе скіну. Гэта ж проста тэорыя, і заснованая на тым, што нехто памыліўся. Канешне, вось цікава, ці будзе якая-небудзь рэч з аватара, якую Джеймсу Кэмерону таксама прыйдзецца растлумачваць 25 год. Сінія чалавечкі існуюць. Так. Паглядзіце на Расію. Цалкам уся састаіць з сініх чалавечкаў. Слухай, тут яшчэ і піратаў Карыбскага мора збіраюцца здымаць новых, таму што гэта будзе піраты Карыбскага мора, дзе здымаецца Марго Робі, якая цалкам неверагодная, мне яна вельмі падабаецца. Слухай, я пасля Волка з Уолл-стрыт, дзе Марго Робі цалкам была голая, я, канешне, ўсё, мне падабаецца... Яна была цалкам голая? Так, там ёсць момант, дзе яна проста цалкам голая. Трэба пераглядзець, проста з-за сюжэта, не таму, што... Конечно. Неверагоднае кіно. Не, дарэчы, добрае кіно. Не, Волк з Уолл-стрыт так, але я не ведаю. Мне для Марго Робі мне здаецца, што ў яе была вельмі крынжовая роля у другой часткі атраду самаубійц. Прям гэта, я не ведаю, гэта не яе роля. Ці можа дрэнна прапісаны сюжэт, хутчэй за ўсё, гэта быў дрэнна прапісаны персанаж. Вось, усе астатнія працы, якія я глядзеў з Марго Робі, яны былі добрыя, але ў сусвеце піратаў Карыбскага мора я яе нават не ўяўляю. Чаму? Не ведаю, яна для мяне акторка такая, ведаеш, больш камедыйнага, хаця піраты Карыбскага мора гэта... такі атракцыён. Цікава, як будуць піраты Карыбскага мора без Джонні Дэпа, ці мы ўбачым яшчэ... Прымусіць, колькі грошай трэба будзе даць Джонні Дэпу, каб ён пагодзіўся прыйсці да іх пасля таго, як яны яго паслалі ў Чэлес. Гэта Дисней, бо калі я не памыляюсь, у нас нават была навіна аб тым, што яны хочуць яго павярнуць, але ён адказаў ім. Так. Ён адмовіў, але, канешне, пасля гэтага усяго, што адбывалася з капітанам Джеком Вороб'ём, канешне, гэта ўсё неверагодна, але я б паглядзеў на лінію кахання паміж Марго Робі і Джонні Дэпам, так. Ты пра фільм ці ўвогуле?
Я про фільм, конечно, мне у жыцці гэта не цікава. Чым там займаецца Марго Робі? Слухай, мне здаецца, што яны дадуць Марго Робі, яны створаць яшчэ аднаго персонажа, які падобен да Джека Вераб'я. Вось, але гэта будзе жаночае амплуа Джека Вераб'я. Як мне падаецца, і на гэтую роль яны возьмуць Марго Робі. А мне здаецца, што гэта будзе як у апошніх піратах Карыбскага мора, калі там здымалася, не памятаю, які... Наталі Портман? Да, Наталі Портман, і яны просто зробяць такога ж персонажа, як Наталі Портман, якая такая дзяўчынка. І просто яна будзе ў процівавес капітану Джеку Вераб'ю. Мне здаецца, што яны просто зробяць жаночага Джека Вераб'я, каб не плаціць мільярды мільёнаў даляраў, еўра, тэнге Джонні Деппу. Ну так, Хацеў сказаць Джеку Вераб'ю. Я іх блытаю. Гэта ж сапраўдны персонаж, так? Ну так, ён жа існаваў. І існуе. Паглядзім, мне цікава, бо мне падабаецца свет піратаў Карыбскага мора. Асабіста. Мне таксама. Асабіста першыя часткі, гэта просто неверагодная смешная першыя 3 фільма, яны вось цалкам добры. Так, далі нешта дзіўнае. Далі, дзе, канешне, вось апошнія, якія выхадзілі на дзіўных берагах, ён называўся ці як. І вось мне здаецца, што вось гэта самае такое кепскае кіно, якое мог толькі зняць Дісней. Канешне, гэта не тое. Гэта ты яшчэ Джокера з Джаредом Лето не бачыў? Не збіраюся. Не, вось гэта ўсё, дарэчы, не цікава. А Морфеус? Ну, вось Морбіуса мне хапіла. Морфеус, господи. А Тор? Я таксама не глядзеў. Зараз табе пашчасціла, я зразумеў. Мне гэта ўвогуле не цікава, таму што навошта мне просто марнаваць свой час на тое, што мне не спадабаецца. Не, дзякуй. Яшчэ адзін серыял. На гэты раз у сусвеце God of War. Хоча зняць Амазон. І мы вось тут спаміналі колы часу, і, дарэчы, гэта будзе здымаць ты же шоуранер, які здымаў колу часу, таму мне здаецца, што серыял па God of War будзе лайно. Ну... Слухай, ось лайфхак, як зрабіць серыял па God of War. Бярэм усе катсцэны з God of War. І дадаем туды просто экшн-сцэну. І дадаем туды... Без геймплея. Так. І ўсё. Вось вам добры серыял. І там адразу на 3 сезона ходзіць. З добрым графлом. Я памятаю, такое рабілі з Final Fantasy, калі я яшчэ быў там падлеткам. Так. Яны просто збіралі катсцэны з Final Fantasy і выдавалі гэта за фільм по Final Fantasy. Паведамілі, што яны будуць імкнуцца да таго, каб не вельмі далёка адходзіць ад сюжэту відэагульнь і таксама зрабіць так, каб сусвет быў зразумелы нават тым, хто не гуляў відэагульні. І яксьці адно з другім не вельмі вяжацца. Ну, мне здаецца, таксама. І цікава яшчэ адно. Ці гэта будзе па-старому God of War, які яшчэ ў антычнасці ў Грэцыі, ці гэта будзе па-новаму скандынаўскаму God of War. Таксама незразумела. Але калі я не памыляюсь, там яшчэ былі чуткі аб тым, што яны будуць рабіць упор на ўзаемаадносіны адцоў да бацькоў. Новый. Ты яшчэ забываеш пра тое, што па God of War былі коміксы вельмі шмат, якія выходзілі. Па God of War выходзілі кнігі, которые таксама там частка лора была. Канешне, ой, я не ведаю, не ведаю, навошта гэта ўсё пра гэта размаўляць, таму што я не веру ў Амазон, я не веру ў шоуранера колу часу. Слухай, я хутчэй за ўсё не веру ў серыялы па відэагульням. Так, вось цалкам не маё. Вось для мяне, я вось памятаю, для мяне была только адзін фільм па відэагульням, які мне спадабаўся. Гэта Resident Evil з Мілай Йововіч. Все, больш нічога не было. Першы, самы першы. Далей я ўжо нічога не глядзеў. І калі вось так вось спамінаць, я не памятаю нічога па відэагульням, што мне спадабалася. Ну, акрамя таго, што здымаў Уві Болл, там Blood Rain і ўсё вось гэта. Цудоўны фільм. Я не ведаю, зараз вельмі шмат ушло кінастудый, якія такі, гульцы, ім падабаецца інтэрактыўнае кіно, а калі мы зробім з гэтага проста кіно,
яны ж можа яшчэ хутчэй такія я бы пагуляў у інтэрактыўнае кіно па гадуфару. Вось гэта з задавальнення нода, каб ведаеш там яшчэ націсніце F, каб сказаць бой. Да. Там бы Кратос сасаўся бы з якім-небудзь мужиком чорным цемнаскурым. Што было б добра. Чаму не? Ну то і добра. Што, Амазону дупу, колу часу ў дупу, не глядзіце гэтае лайно і не павяртайце на гэтага ўвагі. Ты не забывай пра асабісты густ кожнага. Ну так, ладно. Microsoft мае намер набыць сабе Netflix за 190 мільярдаў. Яны могуць мець намер набыць усё што угодна, але Еўракамісія гэта не дазволіць. Так, бо гэта карпараты. Ну вось зараз тое, што развяртаецца вось на гэтым попрышчы, дзе яны збіраюцца набыць Activision Blizzard, здаецца, што забароняць. І здаецца, што Microsoftу далей проста не будуць разрешаць набываць іншыя студыі пасля пакупкі Bethesda. І, канешне, гэта ўсё. Я вось ведаеш, я як владелец Xboxа, я таплю за тое, каб Microsoft набывала усе студыі, каб гэта ўсё з'яўлялася ў мяне ў геймпасе. Карпаратыўны пацук. Так. Вось я пагуляў Cyberpunk, і ведаеш, што я вось карпорацыі гэтыя зараз ненавіджу просто. Арасака, смакчы. Я не ведаю, ну добра, ну яны там хоча яе паспрабаваць купіць у першай палове 2023 года, то бок гэта тады калісьці 10 Еўракамісія забароніць продаж яны просто наперад такія. Не. Не, добра, набываем Netflix. Цікава, а Netflix самі згодны прадасца? Таму што Netflix жа ён жа не генерыруе прыбытак, таму што Netflix працуе ў ноль усе гэтыя годы. Ну, слухай, а ці быў згодзін Twitter прадасць Ілону Маску? Ну так, там просто вельмі жорсткая сума была. Таму... І мне здаецца, што 190 мільярдаў даляраў для Netflix гэта, ну, гэта добрая такая цифра. Незразумела, навошта гэта Microsoft. Яны там, не ведаю, пілюць у вінду Netflix. Гульнявая пляцоўка. Ну гэта ж не гульнявая пляцоўка. Ну, а можа, ты ж памятаеш гэтыя усе іх пляны па распрацоўцы па пачатку распрацоўкі гульні. У гэта я таксама не веру, таму што, ну, нельга... Ну, калі б гэта не было, то яны б не набіралі сабе штаб. Ну так, мабыць, ідэі ёсць, можа яны штосьці пачынаюць. Мабыць, зря я не веру ў гэта ўсё. Мабыць, яны там змогуць нешта зрабіць, а потым мы будзем гэта гуляць, але мне здаецца, што гэта ўсё, гэта шлях Амазона, і Амазон ужо паспрабаваў рабіць і гульні, і серыялы, і ўсё іншае. І Word, дзякую, смачна. То так. Ну і струк з імі. Паважаныя, дзякую, што былі з намі гэтую гадзіну. Дзякую, што даслухалі да гэтага моманта, калі даслухалі. Далучайцесь да нас на ўсіх зручных для вас пляцоўках. Не забывайце пра падабайкі, заставляйце свае знакі на Яндексе, на Spotify та Apple подкастах. Райце, пашырыце нас сярод сваіх бацькоў, сяброў, катоў. Мне трэба зрабіць пост пра другога майго кота. 6. У меня все руки ніяк не дойдуць. Ну, да побачення.